Беспрацоўе, якое б'е рэкорды і заробкі, на якія даводзіцца выжываць. Жыхары Ліды скардзяцца на недахоп працоўных месцаў у горадзе. Тым жа, хто ўладкаваны, прыбыткаў ад працы ўсё адно на жыццё не стае. Працягне тэму Юлія Лабанова. Лідчына ўжо даволі даўно пакутае праз малыя заробкі і адсутнасць працы. Шмат якія жыхары 100-тысячнага райцэнтру зрабіліся частымі наведнікамі цэнтру занятасці. І такая сітуацыя не першы год. Любую работу ищу. А сколько уже шукаете? Уже 1,5 года. На бирже стою. Вот сейчас только на бирже дали, прохожу комиссию, дали на работу, направление. Договор подраду только, на сколько там, на месяц, на 2, на птицефабрику, стройбригаду. Сёлета Лідскі раён заняў другое месца ў Беларусі ў колькасці беспрацоўных. На пачатку сакавіка на біржы працы тут былі зарэгістраваныя амаль 900 чалавек. Толькі афіцыйны ўзровень беспрацоўя перавысіў агульны паказнік у краіне на 0,3%. Большасць жа працаўладкаваных лідчанаў і так вымушаныя працаваць за невялікія грошы. А вось якія заробкі зараз у Лідзе? Маленькие, 2,5 до 3. 3 это много. У меня все знакомые где-то получают по 200 с чем-то. Ну, получается, по 2 миллиона с копейками. Лично я получаю 3 миллиона на старые гроши, то есть 300 рублей. Ва ўмовах, калі пры заробку 200 рублёў палову неабходна выдаткаваць на аплату камунальных паслугаў, людзям даводзіцца літаральна выжываць. Постоянно в долгах, постоянно там что-то подешевле приходится поискать по городу, чтобы где-то что-то найти дешевле. 4 детей не хватает. Матери беру, что прошу. $100 зарплата. Большымі ж заробкамі пахваліцца не могуць і ў адной з найбуйнейшых кампаніяў гораду – будаўніча-монтажным трэсце нумар 19. В этом месяце начислено 2400. Вот. И все вышиты, и получается нема чего. Вот. В основном все так получают в тресте этом. Ну, если перевести в доллары, то $150. А больше можно заработать? Ну, стараемся, но пока у нас ничего пока не получается. Пры гэтым на адсутнасць замоваў кіраўніцтва трэсту не скардзіцца. Паводле іхных словаў, працы цяпер вядуцца ў Астраўцы, Іўі, Смаргоні, Карэлічах, Гезгалах ды самой Лідзе. Объекты каждый день появляются, мы работаем на них. И работаем нормально. Никаких у нас ни простоев не было. Просим людей, чтобы в субботу-воскресенье работали, люди выходят. Объект получили новый, сейчас работаем без перерыва, без сигналистского перерыва, и субботы, и воскресенье. Ну а с чем связаны такие маленькие заработки, а люди работают? А что такое маленький? Вы как понимаете? 3 миллиона. 3 такого заработка нема, это не заработок, это получка, а заработок есть и 13. Тым не менш, пра такія заробкі працаўнікі трэсту не чулі. Ад безвыходнасці людзі вымушаныя падпрацоўваць і ў іншых месцах або з'язджаць пагодныя заробкі за мяжу, у Польшу або Расею. Юлія Лабанова, Белсат.